Прывітанне! Вы слухаеце падкаст «Лісты да мамы» ад культурна-асветніцкага парталу «Будзьма.орг». З вами Ганна Комар, і тут я распавядаю пра сваё жыццё ў Лондоне, а таксама дзялюся думкамі на розныя тэмы, ад радасцяў і цяжкасцяў эміграцыі да фемінізму, гвалту і адносінаў паміж дачкой і маці. Прывітанне, мамка! Пішу табе з беларускай выспы ў Лондоне. Так я называю бібліятэку і музей Францішка Скарыны. 4-й тыдзень, як я тут на стажыроўцы, дзякуючы сваёй стыпендыяльнай праграме. Фішка маёй доктарскай стыпендыі ў тым, што яна не толькі пакрывае аплату за навучанне, хоць і часткова, астатняе аплачвае універсітэт і выдаткі на пражыццё, але таксама заахвочвае атрымліваць дадатковыя навыкі і прафесійны досвед, якія падвысяць нашыя магчымасці працаўладкавання па заканчэнні. Напрыклад, можна знайсці неаплачвальную стажыроўку, якая мае доўжыцца ад 6 тыдняў да 6 месяцаў. І ў гэты час табе працягваюць плаціць стыпендыю. Так я вырашыла паваланцёрыць у Скарынаўцы. Унікальнасць Скарынаўкі тым, што такой інстытуцыі не існуе больш нідзе за межамі Беларусі. Сюды за крыніцамі па Беларусі прыязджаюць навукоўцы як мясцовыя, так і з усяго свету. Беларуская эміграцыя ранейшых часоў перадавала ў бібліятэку самай каштоўнай беларускай кнігі, якія атрымалася вывезці з сабою за межы. Сюды ж дасылалі беларускі самвыдат беларускай супольнасці ў іншых краінах. Тут можна знайсці кнігі, пра якія ў Беларусі я ніколі нават не чула, хаця менавіта іх хацелася б чытаць і абмяркоўваць у школе, на уроках гісторыі і літаратуры, але ў той Беларусі, якую я памятаю, гэта немагчыма. Падчас сваёй стажыроўкі я дапамагаю заносіць у каталог некаторыя кнігі. Так шмат з іх хочацца прачытаць. Мноства слоўнікаў, даведнікаў па беларускім мовазнаўстве, фразеалогіі. Гартаю іх, прамаўляю словы і словазлучэнні ў голас. Шкадую, што не валодаю гэтым моўным багаццем. Гісторыя, біяграфія, мемуарыстыка. Мемуарыстыка цікавіць мяне асабліва. У гісторыях іншых я шукаю падтрымкі надзеі. Адна з кніг, што зацікавіла мяне асабліва, называецца «Век так не будзе» Надзеі Дземідовіч. Я ведала пра паваенную беларускую эміграцыю ў Брытаніі, што некаторыя яе чальцы ўцякалі ад савецкіх рэпрэсій, бо з'яўляліся сябрамі Саюза беларускай моладзі. Гэта была моладзевая арганізацыя, якая ў акупаванай немцамі Беларусі з 1943 па 1945 мела на мэце выхаваць маладое пакаленне беларусаў-беларусак з любоўю і пашанай да свайго мовы, гісторыі, культуры і з надзеяй жыць ва ўласнай вольнай краіне. Пасля вайны савецкія ўлады пераследавалі чальцоў СБМ як здраднікаў радзімы, бо арганізацыя была створаная на ўзор саюзу гітлераўскай моладзі і дзейнічала са згоды нямецкіх акупацыйных уладаў. Горкая стыгма, замацаваная за СБМ у сучаснай беларускай гісторыі, а дакладней ідэалогіі і «Век так не будзе» першае дэталёвае сведчанне пра той час і досвед, якой я чытаю. Надзея Дземідовіч распавядае, што яе слонімскую школу ў 1942 рэарганізавалі ў прагімназію, і навучанне ў ёй было адзінай магчымасцю не быць вывезенымі на прымусовую працу ў Нямецчыну. Яна піша: «Мне давялося вучыцца і пры паляках, і пры саветах, і пераважна ў тых жа настаўнікаў. Але такое натхненне з іх боку мы назіралі ўпершыню, як зрэшта і з нашага. Упершыню мы вучылі сваё, на сваёй мове дзеля Беларусі, якая павінна была быць незалежнай і будзе гэткую. А наша вучоба, нашыя спадзяванні на светлую будучыню дадавалі сілаў выжыць у той цяжкі трагічны час. Мы ж былі яшчэ падлеткі». Аўтарка падкрэслівае, што вучні і настаўнікі яе школы існавалі нібыта ў асобным сусвеце, па-за нямецкай ідэалогіяй, па-за партызанамі і немцамі, але з беларускай мовай і сімволікай, чытаючы забароненых дагэтуль беларускіх аўтараў. Надзея падкрэслівае, што вельмі добра ўсе разумелі, што немцы ворагі. Хіба можна было іх добра ўспрымаць, калі даводзілася назіраць павешаных на рынкавай плошчы людзей, чуць пра забойствы цэлых сем'яў разам з дзецьмі, праспаленыя разам з жыхарамі вёскі. У 1943 у слонімскай прагімназіі, дзе вучылася Надзея, зарганізавалі СБМ. Далучыцца мог той, цытую, «хто любіць свой край, ведае беларускія звычаі, культуру, гісторыю, геаграфію, размаўляе на беларускай мове». Як лёгка развейваюцца міфы, калі сустракаешся са шчырымі гісторыямі сапраўдных людзей. Пасля вайны, калі пачаўся пераслед сябраў СБМ, Надзея Дземідовіч 4 гады хавалася па сваяках і знаёмых, тулячыся ў чужых хатах без магчымасці вучыцца, а гэтага яна хацела больш за ўсё. Часта баючыся выходзіць з хаты, каб яе не пазналі, не данеслі, пакуль яе тата сядзеў у турме за адмову працаваць на калгас, а маці выжывала з 4 дзецьмі і аднойчы сама трапіла ў турму. Надзеіны туляне нагадалі мне гісторыю габрэйскіх дзетак у акупаваных Нідерландах, пра якія я нядаўна прачытала ў кнізе дакументальнай прозы «The Cut-Out Girl»
A Story of War and Family, Lost and Found, Барта фан Эса. Калі ў Нідерландах пачаўся пераслед габрэяў, некаторыя бацькі ссылалі сваіх дзяцей жыць у чужыя сем'і, каб уратаваць. Усяго галандскія сем'і хавалі каля 4000 габрэйскіх дзяцей. Тысячы сябраў СБМ вымушана выехалі з Беларусі ў замежжа. Чаму мы, тыя, хто хоча жыць на ўласнай зямлі, хто любіць Беларусь, вырачаная на пакуты, мамка? І як бы жыла я цяпер, каб не з'ехала, ці жыла б, ці тулялася б па схованках, ці мела б магчымасць вучыцца, працаваць і жыць спакойна? Я не ўпэўненая. Мне не давялося перажыць і блізу таго, праз што прайшла Надзея Демідовіч і многія іншыя беларускія беларусы. Беспрытульнасць, лагеры і цэтлік здрайцы на рэшту жыцця. Праз яго немагчыма было вучыцца, дзе хочаш, працаваць і жыць, як хочаш. Я не была ў кенгірскім лагеры, марачы, цытую, каб хоць раз наесціся хлеба. Канец цытаты. Не назірала, як у маткі адбірае дзіця, якое настолькі прывязанае да яе, што без яе памерла, цытую, ад голаду і адзіноты. Канец цытаты. Не ўдзельнічала ў лагерным паўстанні, якое, цытую, расстрэльвалі з кулямётаў і душылі тракамі вусню. Канец цытаты. Мяне не везлі з прастрэленай нагою, у голы стэп не клалі ніцма на гарачы пясок. Якія ж людзі моцныя і як важна знаходзіць гісторыі гэтых людзей. Нягледзячы на тое, якія яны балючыя, тужлівыя і вусцішныя, для мяне, як і для іншых, я ўпэўненая, яны робяцца апірышчам. Я часта задаюся пытаннем, адкуль, ад якіх продкаў пераняла я гэтую любоў да Беларусі, гэты бунтарскі дух, гэтую ахвярнасць. Часта адчуваю сябе самотнай ваяркай у нашай сям'і, не адчуваю падтрымкі роду за спінай. А калі знаходжу гісторыі такіх людзей, як Надзея, тады адчуваю пірышча, глебу пад нагамі і падтрымку за сваёй спінай. Я ведаю, якой цаной мне дасталася тое, што маю, і чую працу я працягваю. Век так не будзе, сказала матуля сваёй дачцэ Надзеі, якая ўсё жыццё чакала, што скончыцца гэты век і пачнецца вольнае жыццё для Беларусі. Яно так і не пачалося, але мы ёсць, мамка. А значыцца, все яшчэ наперадзе. Абдымаю. Твоя дачушка.